Panie prebачив він, уратоваться б змог, Йон же завжди пробачає гріхи. Будь моя наш Бог, буду щасливий я, милосердный я, потому что сами милосердность познают. Будут счастливы я, милосердный я, потому что сами милосердность познают. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Ласка нашего Пана Єсуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогі сестри і брати, сьогодні в літургії Костьола відзначаємо вже 15-ту звичайну неділю. Дякуємо Богу за черговий день, за те, що можемо збиратися на святої мші, хоч не праз центральний уваход, але праз бокові. Але це все так само показує нам те, що ті чи інші речі треба поправляти, виправляти, робити нечто з ними. Тому ось так зараз відбувається. Але у першу чергу сьогодні хочемо слухати Боже Слово, якое промовляє до наших серців, коли Ісус висилає своїх учнів по двоїх для того, щоб обвіщали добру новину. І ось це завдання і покликання до обвіщення Слова в першу чергу своїм життям повинно наповняти наші серця і наповняти наше життя для того, щоб ми справді могли відчувати себе у повні християнами. Подчас гэтай святой мши молимся за усіх наших парафіянів, за усіх людей доброї волі, які роблять нам добро. Так само пам'ятаємо про наших близьких померлих, довіряючи Божій милосердності. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятил гэтую воду, якую мы будем окроплены на успомин нашего хросту. Нехай Ён дапоможа нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменте хросту. Усемагутны вечны Боже, Ты пожадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якую мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Тваёй ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне. Праз Христа, Пана нашага. Амин. Сходит Дух Твой, землю обновить, дождь сплыве у спеку, да спрагнённых сердцем, освяти обмый мяне, песня славы хай завжди звучить. Хай сходит Дух Твой, землю обновить, дождь сплыве у спеку, да спрагнённых сердцем, освяти обмый мяне, песня славы хай завжди звучить. Слава Єсусу, який життя мне дав. Слава, бо Ён той, хто перший полюбив мяне. Нехай всемогутный Бог очистить нас от грехов
і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне яго валадарства. Хвала на вышынях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебе великой хвалы Твою. Ой, Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Барану Божий, Сыне Отца, як Тебя грешно себе грехи и свету, смилуйся над нами, як Тебя грешно себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворучай Цара, смилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Боже, Ты блукаючым показываешь святло Твоей правды, каб яны могли вернуться на добрую дорогу. Да поможи усім християнам откинуть тое, что суперечить ихней веры, да імкнуться до того, до чего Ты их покликал, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Амен. Читання книги пророка Амоса. У тые дни Амасия, святар з Бетеля, сказал Амосу: «Прозорца, иди, утекай у землю Юды, там ешь хлеб и пророчь, а в Бетелии больше не пророчь, бо ён святыня короля и дом королевский». Отказываючи, Амос сказал Амасию: «Я не пророк и не сын пророка, бо я пастух, избиральник сикаморов, але пан забрал меня от овечек, и сказал мне пан: иди, пророчь народу моему Израилю». Это Слово Божие. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Послухаю, что говорит Пан Бог, и Он спокой обвящая народу и святым своим. За правды Его збавление близкое для тех, кто боится Его. Слава Божия будет жить на нашей земле. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Милосердность и верность устренутся разом, справедливость и спокой поцелуются. Верность вырастет с земли, а
справедливость будет позирать с небесов. Покажи нам, Пане, свою милосердность, понадорить нас счастьем, а земля наша даст свой плод. Справедливость пойде перед ним и поставит на шлях кроки свои. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Читання другого послання святого апостола Павла до Ефесцев. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе усяляким духовным благословлением на небесах, бо Он выбрал нас у им перед створением свету, каб мы были святыми и беззаганными перед Им у любови. И Он предвызначил нас для усыновления праз Иисуса Христа, поводле уподобания Своей воли, для хвалы Своей прославленной ласки, якою Он одарил нас во умилованным. У им мы маем откупление Ягоной кровью, дарование провинов, поводле богаття ласки Ягоной, якою щедро одарил нас во усялякой мудрости и разумении, дозволивши нам познать таямницу Своей воли, поводле Своего уподобания, якое раней поклал у им для сполнения полноты часу, каб объеднать усё у Христе, тое, что на небе и на земле. У им мы были выбраны и предвызначены згодно с намером того, кто усё здійсняє поводле постановления Своей воли, каб мы, якія раней сподівалися на Христа, были для хвалы Ягоной славы. У им и вы, коли почули слово правды, добрую новину про збавление ваше, и поверили в Его, были позначены печаткою обяцаного Духа Святого, який есть задатком нашей спадщины для откупления Ягоного набытку, для хвалы Ягоной величи. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Нехай Отец нашего Пана Иисуса Христа просветлить очи нашего сердца, как мы ведали, в чим надея покликання нашого. Аллилуйя, Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Марка. Хвала Тебе, Пане. У той час Єзус покликав 12 і почав висилати їх по двоє, і дав їм ладу над нечистими духами. І наказав їм не брати у дорогу нічого, апрача тільки кія, ні хліба, ні торби, ні меді у поясі, але обуватися у сандалі і не опранать двох вопраток. І сказав їм: коли де увойдете у дом, заставайтеся там, покуль не выйдете оттуль. І коли в яким месте не примуть вас і не будуть слухать вас,
то, выходзячы адтуль, абтрасіце пыл, што пад нагамі вашымі дзеля сведчання супраць іх. І пайшоўшы, яны прапаведвалі пакаянне і выганялі шмат дэманаў, і шмат хворых намашчалі алеем і вылечвалі. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Дорогие, хочу сказать, что нам пашанцавала. Не ведаю, ці ведаеце чаму. Пашанцавала таму, што не трэба было нам здаваць экзаменаў, тэстаў, ці іншых намаганняў рабіць для таго, каб стаць хрысціянамі. І гэта пашанцавала. Таму што мы ведаем праўду пра збаўленне, мы ведаем праўду пра любоў Бога да чалавека. І сённяшняе слова, якое канцэнтруе нас на тых падзеях, асаблівым чынам з Євангелія, калі Езус высылаў сваіх вучняў па дваіх для таго, каб абвяшчалі Божае Слова, для таго, каб мелі ўладу над нячыстымі духамі, нічога з сабой не бралі, апроч сандаляў і кія, не ведаю, таксама, хто ў сандалях, таму павязло сёння. І важна таксама тое, каб мы усвядомілі гэты дар, які мы атрымалі задарма. Дар, у якім кожны з нас мае удзел. Езус таксама, калі клікаў вучняў, не выбіраў іх такім чынам, што яны не здавалі, не праходзілі нейкія там конкурсы і так далей. Гэта былі простыя людзі. Гэта былі простыя людзі, хтосьці рыбаком быў, хтосьці там з поля, хтосьці там, як у Старым Запавеце мы чулі, хтосьці быў збіральнікам сікамораў і так далей, стаў прарокам, таму што Бог кліча таго, каго хоча, і тады, калі хоча. І важна сёння для нас таксама, каб усвядоміць гэтую місію, которую Бог улівае ў нашае сэрца, якую дае для выканання. І, канешне, гэта заданне ў першую чаргу нашае, каб распазнаць тую місію, да якой Бог нас кліча. І сёння не было прыпавесцяў Езуса, толькі чулі мы, як ён высылае вучняў. Я раскажу одно апавяданне, калісьці, якое распавядаў адзін з місіянераў у Новай Гвінеі пра аднаго чалавека, які у пэўным моманце свайго жыцця пачаў прыходзіць у шпіталь. Вядома, як там шпіталі ў Новай Гвінеі выглядваюць, але можна паглядзець у інтэрнэце. Але гэты чалавек прыходзіў кожны дзень з Бібліяй, са святым пісаннем, хадзіў па палатах, па пакоях, у тых умовах, якіх лячыліся тыя людзі мясцовыя, і чытаў Евангелле, чытаў кожны дзень, прыходзячы ад палаты да палаты. І ў пэўным моманце адчуў, што цяжка яму чытаць, і пайшоў, папрасіў лекара, каб праверылі яму зрок. Аказалася, што зрок вельмі моцна пагоршыўся, і на наступны дзень гэты чалавек не прыйшоў, каб чытаць Евангелле. І, канешне, хтосьці там пачаў пытацца, дзе ён, хто ведаў яго больш, думалі, што ён пайшоў дзесьці там у даліну, дзе прабываў, маліўся даўжэйшы час. Але калі яго не было там адзін дзень, другі дзень, адзін з лекараў пайшоў шукаць яго, і ён кажа, што калі знайшоў, кажа, што я разумею, што хутка страчу зрок. Але пакуль я магу яшчэ чытаць, то я вучуся Евангелле на памяць, каб пазней, не бачучы, магчы распавядаць яго з памяці. І бачым, з аднаго боку, чалавека, які выконваў пэўную паслугу, которую ён лічыў важнай для сябе, а з другога боку таксама тое, што ён у пэўным узросце
адчуўшы вось гэтую патрэбу чытання Евангелія, прапаведавання добрай навіны, бы зрабіў для гэтага ўсё, каб магчы вось да канца, магчыма, сваіх дзён вось гэтую місію выконваць. І з аднаго боку, нічога вялікага, можам сказаць, да, ён проста прыходзіў, чытаў, пазней, магчыма, навучыўся на памяць і таксама вось распавядаў тое, што запомніў. Але сёння таксама ў сённяшнім свеце мы маем магчымасць усвядоміць сабе той факт, што кожны з нас, вось, будучы гэтым шчасліўчыкам, а значыць, пазнаўшы Бога, пакліканы ў першую чаргу да таго, каб вось сваім жыццём абвяшчаць Евангелле, каб сваім жыццём паказваць на Хрыста, так як вучні, так як тыя, каго выбраў Езус. Ён таксама выбраў кожнага з нас, для таго, каб мы ішлі і сваім жыццём прапаведавалі. Не так даўно адбываліся ўрачыстасці ў Буцлаве і пілігрымкі, вось у якіх мноства з нашых парафіянаў удзельнічала. І вось гэтая практыка пілігрымак, яна таксама нейкім чынам нагадвае нам пра тое вось наша самае істотнае пакліканне да прапаведавання Божага Слова. І гэта не азначае, што часта людзі думаюць, што вось тыя, хто у першую чаргу пакліканы да абвяшчэння Божага Слова, гэта там святары, сёстры, біскупы, папа рымскі і так далее. Але вось праз такія простыя рэчы, простую самую пілігрымку, калі мы маем магчымасць вось дасведчыць нейкай асаблівай прысутнасці Бога, жыцця ў супольнасці, у умовах незвычайных для нас, вось гэта таксама дае нам магчымасць усвядоміць нашае пакліканне, наш шлях, нашу дарогу да сапраўднага шчасця, якім ёсць Бог, але дарогу, якая вядзе праз сведчанне нашага жыцця. Не трэба там у пілігрымцы, скажам, прапаведаваць, не трэба канферэнцыі рыхтаваць, бо ёсць людзі, которых там брат Владзіслаў прасіў аб гэтым. Але вось тое, што мы ідём, гэта ўжо сведчанне. Тыя людзі, которые бачаць вось пілігрымаў, яны пачынаюць задумвацца пра тое, чаму яны ідуць, куды яны ідуць. У гэтым годзе пілігрымка даўжэйшая, у нас была аж 5 дзён, і вось расказвалі пілігрымы, што пайшлі праз Віцебскую вобласць, там праз Бярозаўку, і выйшаў якісьці мужчына з вёскі і пачаў крычаць: куды вы ідзіцё? Вы не туды ідзіцё, Буцлаў не ў тым баку. Вось, ну, яны так круг зрабілі такі, да? І бачыце, як бы яны ўсё роўно, нам трэба туды, пашлі, да? Але вось зноў жа гэта рэакцыя, гэты фермент, які вось яны, ідучы, пілігрымы, нараджалі ў сэрцах людзей, у галовах людзей, ён, напэўна, дае свой плён. І зноў жа вось хрысціянскае жыццё, яно з'яўляецца ў першую чаргу такім вось сведчаннем жыцця, жывым Евангеллем, адкрытай кнігай Божага Слова. І не трэба тут неверагодныя якія-то пропаведзі рабіць там, ці нават, скажу так, што вучыцца Евангелле на памяць. Не, важна, каб да яго заглядваць. Важна, каб вось яно было для нас такой інструкцыяй для нашага жыцця. Таму што як бы касцёл — гэта не толькі будынак. Канешне, мы зараз маем магчымасць, вось праз тое, што рамантуюцца цэнтральныя сходы, маем магчымасць усвядоміць сабе, што значыць уваходзіць праз вузкую браму да нябеснага валадарства. Вось. Але гэта не будова. Касцёл — гэта не будова. Гэта містычнае цела Хрыста, да якога мы ўсе прыналежым. Гэта тая супольнасць, якая сваім жыццём сведчыць пра Божую любоў. Зараз вось апошнія дні з пятніцы да сённяшняга дня была сустрэча валанцёраў парафіяльных Карытас Мінска-Магілёўскай архідыяцэзі. Некаторыя з іх тут сядзяць, сярод нас яшчэ паедуць пасля святой імшы да сваіх дамоў. І гэта таксама такія сустрэчы, такі як пілігрымка, сустрэчы валанцёраў, ці рэкалекцыі, ці
для супольнасцяў катехуменальных, канвівенцый, розныя іншыя сітуацыі, якія мы перажываем у сваім жыцці, яны нас заахвочваюць да таго, каб мы яшчэ больш адчулі сваё пакліканне. Пакліканне да таго, каб быць вучнямі Хрыста. Для таго, каб адчуць тыя дары, усвядоміць тыя дары, якія Бог нам дае на нашым жыццёвым шляху. І вучні, якія ішлі, прапаведвалі, якія проста не бралі нічога з сабою, для таго, каб у першую чаргу адчуць гэтую Божую любоў, што Бог клапоціцца пра іх. Ім людзі ўсё давалі. Ніхто з вучняў Хрыста не памёр з голаду. Евангелле пра гэта, ці там лісты святого Паўла, нідзе мы не можам прачытаць, што якісьці вучань ішоў, абвяшчаў Евангелле і памёр з голаду. Ніхто з іх не памёр з голаду. Таму што Бог пра іх клапаціўся. Бог клапоціцца пра сваіх дзяцей. Вчора ці пазаўчора мы чыталі Евангелле пра тое, што нават валасы на галаве тваёй палічаны. Нават Бог ведае, колькі ў цябе валасоў. Ты нават не думаеш пра гэта. У кагосьці больш, у кагосьці трошкі менш. Але такі наш Бог. Ён дае заданне, дае місію, але дае таксама магчымасці. Таму для нас важным сёння, каб мы запыталі сябе ў сэрцы, ці выкарыстоўваем мы гэтую магчымасць. Ці выкарыстоўваем мы магчымасці для таго, каб сведчыць пра Хрыста. Яшчэ апошняе апавяданне. Адзін чалавек, хрысціянін, сасніў сон, і ў гэтым сне знаходзіўся ў касцёле, і падняўшы галаву, убачыў, што на касцёле, на даху такая вялікая дзіра. І хтосьці там быў у лаўцы, маліўся, ён пытаецца, кажа, а чаму гэты касцёл недабудаваны, чаму гэтая дзіра тут свеціць пад голым небам, дождж ідзе і так далей. І гэты чалавек, які там іншы знаходзіўся дзесьці там у касцёле, кажа, гэта мы. Гэта мы, калі не выконваем нашай місіі, калі не выконваем тых заданняў, якія Бог нам дае, калі уцякаем, калі не сведчым пра міласэрную любоў, калі не сведчым пра тое, да чаго Хрыстус нас заахвочвае, для таго, каб сапраўды быць тымі шчаслівымі, хто без конкурса увайшоў у супольнасць касцёла, але таксама уваходзіць і пакліканы да Божага валадарства. Амén. Вызнаем нашу веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі векамі, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас людзей і дзеля нашага збаўлення зайшоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, зышоў на неба, справароча Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру у Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл. Вызнаем адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаем воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце.
Да Бога Отца, якому мы вызнали нашу веру, с довером узнесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый Костёл, каб ён аддана показывал свету сапраўдны сенс Христового вучення. Тебе просим. Молимся за святого Отца, а таксама за ўсіх біскупаў, прэзбітэраў, каб Бог асвячаў і умацоўваў іх у абвяшчэнні Евангелля. Тебе просим. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны мудра вырашалі існуючыя палітычныя і эканамічныя праблемы. Тебе просим. Молимся за тых, хто не прымае Христа, каб яны паверылі ў Яго і знайшлі ў ягоным вучэнні адказы на пытанні, якія іх непакояць. Тебе просим. Молимся за тых, хто апынуўся ў цяжкім матэрыяльным ці духоўным становішчы, каб яны атрымалі добразычлівую і бескарыслівую дапамогу ад родных і сяброў. Тебе просим. Молимся аб ласцы здароўя для Артёма. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, таксама за ўсю нашу парафію, за валанцёраў Карітас, каб сённяшняя сустрэча з Христом напоўніла нас радасцю і супакоем. Тебе просим. Просим Тебе, Пане, выслухай наши молитвы и наполни нас дарами Твоей безмежной любови. Праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, а Отец Всемогутный. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары своего Костела, перамяни их у духовный посилок для Твоих верных, каб, прымаючы яго, яны ўзрасталі ў святасці праз Христа, Пана нашага. Amen. Пан з вами. И с духом Твоим. Угору серце. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі
Мы обвящаем Твою хвалу, разом з ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышине, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть Твою, Пане Иису, Вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыща в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у єднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Молимся до Отца Небесного, так, як нас навучив Єсус Христос. Ojcze nasz, który jest w niebie, święcimy imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, budź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba nasza codzienna daj nam сегодня, и
Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злога, да и ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заущоды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыща Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на Тебе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на Тебе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливые покликаные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Хто споживає тіло моє і п'є кров мою, триває во мне, а я у їм. Охоть нас добрый
помолимся. Умацаваныя Твоими дарами просим Тебе, Божа, каб, дзякуючы ўдзелу ў гэтым сакраменце, у нас узрастаў плён збаўлення праз Христа Пана нашага. Паслухайце яшчэ аб'явы на наступны тыдзень. Дзякуй вялікі за ўсе ахвяры, за дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуй усім за супрацоўніцтва, здычлівасць, ахвярнасць, клапатлівасць. Дзякуй тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле, даглядаў кветкі. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем 15 ліпеня ў панядзелак свята святога Бонавентуры, біскупа і доктара касцёла. 16 ліпеня ў аўторак успамін Найсвяцейшай Панны Марыі з гары Кармель. У чацвер 25 ліпеня ўспамін святога Кшыштафа, апекуна вадзіцеляў, транспартныя сродкі, самакаты, веласіпеды, хадункі будзем асвячаць. У наступную нядзелю, аўтамабілі ж, конечно, таксама, разумееце. У наступную нядзелю, пасля кожнай святой імшы, але таксама і ў чацвер, у дзень успаміну літургічнага. Так, як ужо не раз казаў, распачаўся ў нас рамонт цэнтральных сходаў касцёла. Трэба было іх рабіць, каб проста камень далей не нішчыўся, бо пачаў ужо там адколвацца. Вось, і плануем зрабіць гэта як мага хутчэй. Ну, паглядзім, як заўсёды атрымаецца, ну, але спадзяёмся, што будзе ўсё добра. Вось, канешне ж, у сувязі з тым, што рамонт заўсёды не хапае сродкаў, таму дзякуй тым, хто ўжо ахвяраваў на працягу гэтых апошніх тыдняў, але таксама, калі хтосьці хацеў яшчэ нешта ахвяраваць, то можна гэта зрабіць і ў краме, і ў закрысты, будзем за гэта ўдзячны. Вось, ну і на час рамонту таксама будзем заходзіць звычайныя дні тут праз гэтыя дзверы, ў нядзелю, то можна і праз гэтыя, там не заўсёды парадак, вядома, каля кухні, ну, але зараз асабліва летні час, то ўсяляк бывае, таму, ну, як ёсць. Але Пан Езус сказаў, уваходзьце праз вузкую браму, таму вучымся уваходзіць у Божае валадарства. Таксама, вось закончылася сустрэча валанцёраў парафіяльных карытас у нашай парафіі. Вось было там каля 30 чалавек. Дзякуй вялікі гасцям. Вось, але таксама дзякуй нашым мясцовым валанцёрам, і не толькі валанцёрам, усім тым, хто прычыніўся да таго, каб нашы госці адчувалі сябе добра, камфортна, утульна. Вось, не гледзячы нават на ўчарашнюю пагоду і якраз дождж у неадпаведным моманце, але гэта ўсё, думаю, што было патрэбна для нас, каб было што ўспомніць вось гэтыя романтычныя хвіліны. Дзякуй вялікі ўсім. Таксама пра карытас, калі ўжо гаворка, то прыедуць да нас куры. Вось, не ведаю калі. Вось таксама карытас кожны год, і гэта ўжо ведаем, што раздзяляе і дапамагае хатнім гаспадаркам. Такім чынам, вось, канешне, атрымаць гэту дапамогу могуць толькі людзі, которые па заканадаўству нашай краіны прыналежаць да тых катэгорый, которые патрабуюць. Это малазабяспечаныя людзі, інваліды, людзі з інваліднасцю, з асаблівасцямі, пенсіянеры, шматдзетныя, няпоўныя апякунскія і прыёмныя сем'і. Таксама тыя людзі, якія апынуліся ў цяжкім жыццёвым становішчы. І гэтыя катэгорыі таксама патрабуюць дакументальнага пацверджання. Вось, тыя, хто хацеў бы умацаваць сваю хатнюю гаспадарку, то можна тэлефанаваць да Дамінікі, тэлефон ёсць і ў вайберы, на сайце нашым, і хто ведае, але станоўчая просьба. З 9 до 17 у працоўны час, выхадныя, Дамініка адпачывае, і пасля працы таксама. Не крыўдуйцеся, калі хтосьці атрымае пару цёплых слоў, калі пазвоніць не ў адпаведны час. Ёсць, усе мы ведаем, што такое праца, таму з 9 до 17, калі ласка, тэлефануйце, і вось усё вам раскажа.
Запрашаем таксама ў нашу парафіяльную краму, дзе можна там набыць розную літаратуру рэлігійную, часопісы, розныя іншыя рэчы, ланцужкі, якісь срэбныя крыжыкі і многа іншага. А ўсім жадаю добрага настрою, добрага дня, добрага святкавання нядзелі. Не грусціце, загарайце, дзякуйце Богу за пагоду, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, супраць спакусаў і пастак злога духа. Будь нам обороной, княжу войска небесного.